Добрага ранку, сябры! Привітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі! Сёння ў нас будзе незвычайны дзень. Мы прызначаем яго днём дабраранкаўскага зайца. Бо і галоўныя вядучыя ў нас зайцы. І мульцікі сёння будуць усе пра зайцоў. І раскажам мы таксама многа цікавага пра нашу заечую братію. А я вырашыла вас з касі патрымаць. Вось, Лесік, паглядзі, вушкі мне пасуюць? Ой, вельмі! Вылітая чалавекападобная зайка. Дарэчы, а дзе сама Кася? Не ведаю, мне нічога не казала. І мне. Дык вось жа яна ідзе. Добрага ранку, Касечка. Усім салюта. Прывітанне. Нарэшце з'явілася. Ты дзе была? Чаму спазнілася? Да я вершы складала і так захапілася, што пра час забылася. Ого, а што за вершы? Ну, калі ўбіяты таксама заячыя вушкі, тады ўсе мае вершы пра зайцоў вельмі смешныя. Ледзь са смеху не лопнула, пакуль сачыняла. Здорава, дык чытай хутчэй, цікава. А мне не вельмі, адчуваю нейкі падвох. Ну не бурчы, Лесік, давай лепей паслухаем. Першы верш пра Лесіка. Ой, а можа не трэба? Трэба, трэба. Ён мне вельмі падабаецца. Лесік з лесу прыскакаў, зачапіўся і упаў. У яго гузак як рух, і цяпер ён насарог. Біятачка, ну хіба гэта праўда? Я не набіваў ніякіх гузакоў. Не, Лесік, ты зусім не падобны да насарога. Кася, што ты такое кажаш? Не пачулі? Зараз паўтару. Не, хопіць. Мы і першы раз цудоўна чулі. Здорава, праўда? А цяпер пра цябе, біятачка. Біят, ты толькі трымай сябе ў руках. Паспрабую. Так, а вушастая біята хоча быць, як зайчаняты. Як падскочыць, як брыкне, ўсё вакол перверні. Што? Лесік, хіба я такая неуклюда? Зусім не, біятачка. Ты вельмі зграбная, далікатная дзяўчынка. Але ж Кася кажа... А ты яе не слухай. Кася, чаму ты такая злая сёння? Я? У нас была такая цудоўная заячая раніца. А ты прыйшла і ўсё сапсавала. Я? Сапсавала? Вам што? Зусім не смешна. Не. Ні кроплі, толькі крыўдна. Нічога не разумею. А калі б мы пра цябе напісалі, напрыклад, такое. Кася тупая, бяжыць і пад ёй зямля дрыжыць. Лесік, далей ты. Ага. Не глядзіць пад ногі Кася, значыць, хутка нос расквасіць, во! А вось гэта зусім не смешна! Чаму? Бо гэта не праўда! Я добра і спрытна бегаю, і пад ногі гляджу, і нос мой будзе цэлы, вось! Вось! А як пра нас крыўднае сачыняла, табе падабалася? Ну так, мне пра вас падабалася! А пра сябе не. Таму што смех павінен быць добрым, не крыўдным для ўсіх. А ў цябе не вершы, а нейкія дражнілкі атрымаліся. Эх, вучыцца мне яшчэ і вучыцца. Прабачце, сябры, я не падумала. Ну што, прабачым? Вядома, яна ж наша сяброўка зайка. Ну калі толькі ў гонар дня дабраранкаўскага зайца. Прабачаем! Ура! Вось дзякай вам! Я вам за гэта мульцік пакажу. Пра зайца спадзяюся. А пра каго ж яшчэ ў такі дзень? А зараз падарожжа па Беларусі. Працягваем знаёмства з цікавымі куткамі нашай краіны. А як жа наш дзень дабраранкаўскага зайца? Адмяняем за падарожжа? Сапраўды, як быць? А ў мяне ідэя. Толькі трэба зрабіць адзін запыт. Які запыт? Якая ідэя, Біят? Зараз насельны пункт, які мае на гербе выяву зайца. Геніяльна! І вандроўка атрымаецца, і дзень зайца працягнецца. Нават звыш геніяльна! Майчына, Біятачка! Дзякую! Пошук. Чакаем.
Ну? Ну что там? Есть? Есть. Есть. Это городский поселок Копусь, что в Аршанском районе Витебской области. И який у него герб с зайцем? Сами глядите. Ой, класс! Поглядите, який на зеленом поле черный заяц. А чому черный, чому на зеленым? Зараз почитаем. Читаем. Так, угу. Зеленый колер увособляет рост и житё. Черный – разважливость и осторожность. А заяц – увага, богатье и отвагу. Ой, и ничего дивного. Мы зайцы такие отважные. И коли что, рашуча даем лототы. Слухайте, коли у невеликого городского поселка есть свой герб, значит, он мает давнюю историю. Правильно, правильно зауважила, Беята. Так и есть. Копусь насамрэч вельми старажытны. Ён нават старэйшы за Мінск. Ого, сапраўды даўно з'явіўся. Так, упершыню згадваецца па 1059 годам у ніканаўскім летапісе. А заснаваны быў яшчэ раней. У мінулым ён лічыўся буйным горадам, нават меў магдэбургскае права. А што? Гэта значыць быў вольным горадам, меў самакіраванне. Самые вядомыя магнаты вялікага княства літоўскага, князі астрожскія і радзівілы, ганарыліся мець Копусь у сваіх уладаннях. У горадзе нават быў свой замак. А дзе ён зараз? На жаль, разбураны падчас шматлікіх войнаў, што вяліся на нашых землях. Шкада. Падчас вайны 1812 года Копусь быў заняты французскімі войскамі, але зноў вызвалены. Менавіта тут, праз Дняпро, перапраўлялася армія, узначаленая Кутузавым. Значыць, Копусь стаіць на беразе знакамітага Дняпра? Менавіта так, на яго левым баку. І тут, дарэчы, ёсць свая прыстань. Ух ты! Значыць, можна да яго на караблі даплыць? Можна! Хаця б для таго, каб паглядзець на шэдэўры майстроў Копыся, ганчароў і керамістаў. А чаму менавіта іх? Бо Копысь здаўна славіўся сваімі вырабамі з гліны. З банкі, гаршкі, талеркі, вазы, куфары, фігуркі жывёл на любы густ. А раней тут месціўся завод знакамітай ва ўсёй Еўропі копыскай кафлі. Ёй упрыгожвалі нават палацы князёў і цароў. Ого, колькі цікавага! Так, а даведаліся мы пра гэта, дзякуючы нашаму брату зайцу, які упрыгожвае герб Копыся. Давайте перададзім зараз прывітанні нашым гледачам з Копыся. 3-4. Копысь, салют! Для вас і для ўсіх нашых сябраў яшчэ адзін мультик. Пра зайца храбрага, дарэчы. Не хвалюйтеся, сябры, мы спынілі мультик зусім ненадолго. Так. Просто мы знайшлі цікавыя факты пра зайцоў і вырашылі імі падзяліцца. Гуляем у веру, не веру. І я першае задаю пытанне. Ці верыце вы, сябры, што зайцы умеюць барабаніць, нібы сапраўдныя барабаншчыкі? Ну, як, верыце ці не? Што вы кажаце? Не верыце? І дарэмна, зайцы так робяць. Стукаючы лапкамі па пні ці па паваленым дрэве, яны нібы паведамляюць нешта сваім братам. Зручна, асабліва калі на вялікай адлегласці. Цікавы факт. Ага. А паслухайце маё пытанне. Ці верыце вы, дзяўчынкі і хлопчыкі, што зайцы могуць бегчы з максімальнай хуткасцю 50 км ў гадзіну? Ого, так шпарка? Ну, дык што вы думаеце, сябры? Ну. Верыце? Вось і не зусім так. Справа ў тым, што зайцы бегаюць яшчэ шпарчэй, могуць разганяцца ажно да 70 км ў гадзіну. Як аўтамабіль. Так, мы такія. І мы ўжо далёка. Ну і маё пытанне. Ці праўда, што зайцы могуць не толькі скакаць, але і каціцца як калабкі? Ну, які ваш адказ? Думаеце, не праўда? Не ўгадалі. Калі небяспека наступае, а наперадзе спуск з гары, зайцы скручваюцца і коцяцца з яе, бо так хутчэй. Ага, ну як, мы вас здзівілі. Гэта яшчэ што? Мы зайцы і не такое можам. Ну, хопіць выхваляцца. Глядзім працяг мультика.
Сябры, раніца нашага новапрызначанага свята, дня дабраранкаўскага зайца, падышла да завяршэння. Але наперадзе цэлы дзень дня дабраранкаўскага зайца. Дзень дня, смешна атрымалася. Правядзіце яго так жа цікава і весела, як і мы. Да пабачэння, сябры. Бывайце, дзяўчынкі і хлопчыкі. А мы як заўсёды чакаем вас самага ранку. У нашым дабраранку.